Вітаньце, сябры, мяне завуць Дамініка, і вы глядзіце «Разумную раніцу». Наша рубрика «Сапраўдная машына часу», і я вас запрашаю на 1000 гадоў таму. Туды, дзе жылі ледавіковыя волаты, маманты. Я ўпэўнена, вам цікава, ці жылі маманты ў Беларусі? Адказ. Адназначна так. І доказы ёсць, але пра гэта трошкі пазней. Пазнаёмімся з гэтым прыгажуном, мамант. Заўважылі, вельмі падобны да сучаснага слана, але розніца відавочная. Паглядзіце, першае, на што звяртаеш увагу, гэта поўсць. У маманта яна доўгая, а ў слана таксама ёсць, толькі вельмі-вельмі маленькая. Вушы ў слана вялікія, а ў маманта маленькія, напэўна, каб не змерзлі. У конкурсе на самыя прыгожыя біўні, безумоўна, перамагае мамант, а вось у спаборніцтве на самы доўгі хобат усё ж такі слон. Кажуць, што да маманта больш блізкі менавіты азіяцкі слон. Вось з ім і параўнаем. Рост маманта дасягаў 5,5 метраў, вага да 14-15 тонн. Азіяцкі слон важыць амаль у 3 разы меней, а вырастае толькі да 3,5 метраў. Жылі маманты і ў Беларусі, і вельмі добра тут сябе адчувалі, клімат спрыяў, вялі траваядны лад жыцця. Умелі з дапамогай біўняў здабываць ваду са льду. А вось з першабытнымі жыхарамі стасункі былі напружанымі. Мамант быў аб'ектам палявання, ягонымі косткамі ўмацоўвалі жытло. Вучоныя кажуць, што ў нашай краіне ўжо знайшлі больш за 200 месцаў з парэшткамі мамантаў. Самай старадаўняй такой знаходцы прыблізна 130 000 год. Знаходкі, дарэчы, розныя. У Мінску, напрыклад, знайшлі цэлы статак мамантаў. У Шклове захоўваецца зуб маманта, у Полацку бівень. Калі вы хочаце пазнаёміцца з гісторыяй мамантаў, гэта можна зрабіць і ў Брэсце. Аддзел «Родная прырода» у Брэсцкім абласным краязнаўчым музеі. Вашай увазе неверагодны экспанат – нага маманта. Шукайце яе каля экспазіцыі «Ледавіковы перыяд». Інфармацыя для разважання. Група замежных вучоных плануе адразіць маманта. Для гэтага будуць выкарыстоўвацца ДНК старадаўняга прадстаўніка гэтага віда і сучаснага азіяцкага слана. Чакаецца, што гэта адбудзецца да 2028 года. Навошта нам сёння жывы мамант, я дакладна не ведаю. Калі маеце думку на гэты конт, пішыце. А я развітаюся з вамі. Лепш схожу ў музей і пагляджу на легендарную нагу маманта. Добрага дня, сябры!